День добрый, панове! Вёска Рацева. Талачинский район, Витебская область, Республика Беларусь. Ну, адкуль такая назва Рацева? Ну, вось у беларускай мове ёсць такое слово рацыя. Ну, гэта не тая рацыя, па якой там, ну, перадаюць адзін другому нешта. А рацыя – гэта сэнс, аснова, слушнасць. Ну, вось, напрыклад, кажуць, што вось хлапец сказаў, мае рацыю. А гэта значыць, што ён свае словы пацвердзіў нейкім доказам, а не балбоча, што папала, асабліва некаторыя палітыкі, што як не самі не знаюць, што кажуць, яшчэ і людзей пры гэтым узман уводзяць. Ну, а тут, мусіць, жылі вось такія людзі, якія што не скажуць, то ўсё пацверджвалі нейкім сваім доказам. Ну, як у тэарэме. Ужо як скажу, што так быццам цвік у дуб угоняць. Ну, рацыянальныя такія былі. Ну, а з такімі людзьмі спраў добра мець. Ну, дык што, панства, заглянем да іх у госці. А вось навукоўцы, панове, дык тыя кажуць, што назва гэта вёскі Рацева пайшла ад старажытнага славянскага імені Ратибор, якога звалі вось скарочана Рац, ну ці Рацік. Ну і расказваюць такую гісторыю, вось, што калісьці тут ішла нейкая вялікая вайна. Ну і нашы хлопцы пагналі, значыцца, тут ворага. Ну і вось гэты Ратибор на кані пагнаўся за вершнікам варожым. І нагнаў гэтага вершніка, кажуць, якраз недзе вось тут, на гэтым грудзе вось тут. Значыцца, ну збіў яго з сядла, ды давай, бароцца ўжо з ім. Хапіўся за гэтага варожага вершніка, глядь, а гэта жанчына. Дык ён, канешне ж, мужчына, дык падоляў яе, а ў яе з галавы шапка ўпала, валасы рассыпаліся, дык ніжэй за пояс косы такія здаровыя. Ну і, значыцца, ён паглядзеў гэта, якая ж прыгажосць перад ім гэта стаіць. Ну і яна яго ўпадабала, ну і яны адзін аднаго ўпадабалі і ўжо перасталі біцца, ды давай любіцца. Вось і настолькі адзін другога ўпадабалі, што ўжо адсюль з гэтага месца так нікуды не пайшлі, а сталі тут жыць. Ну і сталі тут жыць на гэтым месцы, значыцца, ну, суседзі ўжо пачалі зваць яго Ратибора Рац, яе называлі Раціха, ну, а дзеткі, якія з'явіліся, пачалі звацца Рацаняты. Ну, а месца, дзе яны жылі, звалі Рацава селішча. Вось так і з'явілася, панове, тут гэтая вёсачка Рацева. Вось надышла, панове, ўжо вясна, і вось з выраю да хаты вярнуліся буслікі. І вось недарма Владимир Караткевич Беларусь называў зямля пад белымі крыламі, таму што буслоў у нас і сапраўды вельмі шмат. І вось што цікава, паважанае панства, што вось у буслоў прысутнічаюць толькі 3 колеры. Гэта белы, чырвоны і чорны. І вось трэба сказаць, што спакон векоў у беларускай традыцыйнай вопратцы таксама прысутнічалі такі гэты 3 колеры. Гэта белы, чырвоны і чорны колер. І зусім магчыма, што буслы на свет з'явіліся менавіта ў нас, на Беларусі. І вось пра буслоў, панове, існуе такая цікавая легенда. Расказваюць, што калісьці Бог паклікаў да сябе аднаго чалавека, даў яму мех завязаны, кажа, бяры гэты мех, занясі на край зямлі і кінь туды ў прорву. Толькі ж па дарозе глядзі, барані Бог, не адчыні гэты мяшок, не развязвай яго, ты ж глядзі, пільненька сачы. Ну, кажа той, добра зраблю, ўсё, як вы кажаце, ўсё занесу, выкіну гэта ўсё. Ну і ўжо пайшоў, значыцца, ну, па дарозе дайшоў да хаты, ну, перакусіць там, з сабою взяць кавалак хлеба, сала ў дарогу. Ну, ўжо сеў есці за стол, а мех гэты паставілі парога. Ну, а жонка прыходзіць, ды кажа, а што гэта ты нясеш такое? Ну, ён так і так, кажа, вось Бог даў, каб я занёс, ты выкінуў. А яна кажа, давай развяжем ды паглядзім.
Он каже: «Не, что ты, борони Бог, сказал не чапать. Ох, каже, ты дурачок, дурань ты. Як это тебе кажут, ты слухаешь усіх подряд. Як дурачок ты, ну нейкі ты, не геглы нейкі. Давай развяжем, глянем, может, что добре, дык сабе заберем. А зараз темно, Бог все ровно не убачить». Ну, ось тот чоловік послухався свою жонку, узяв гэты мех, да і развязаў. Божачки, як развязалі яны гэты мех, як полезла з гэтага меху рознае гадаўё, вужы, гадзюкі, жабы, ды праз дзверы, ды на вуліцу ўсе. От тут і Бог прыходзіць, кажа: «А што ж ты нарабіў? А я хіба табе гэта загадаў зрабіць? Я ж табе прыказаў, не развязвай, а ты што зрабіў? Ну дык вось цяпер ідзі разам са сваёй жонкай, ды збірай усіх гэтых жаб, вужоў ды гадзюк». І ператварыў іх у буслоў. І от як яны былі ў сваёй гэтай вопратцы бела-чырвона-чорнай, так яны і паляцелі бусламі. От гэтыя мужыкі вось. Адзін паслухаў сваю Еву, ды яблык сарваў у раю, дык з раю выгналі, а другі вось бусел паслухаў, ты мех развязаў. А калі б не развязаў, не паслухаўся, дык зараз сядзеў бы ды марцыпаны са смятанай еў, а так вунь жаб збірае на балоце. Весна, где бывала весна, где бывала. В лесе зимовала, в лесе зимовала. Что ты там робила, что ты там робила? Город городила, город городила. Бусел, панове, гэта лічыцца Божая птушка. І разбурыць гняздо бусла ці забіць бусла лічыцца вялікім грахом. І вось з буслом звязана вельмі шмат павер'яў розных. І вось ёсць такое, што калі вы упершыню увесну бачылі бусла, як ён вярнуўся з выраю, то трэба ў бок бусла крышачку прабегчы, чуть-чуть так. Ну і тады кажуць, што тады, калі так зробіце, то цэлы год не будуць балець ногі, будзеце крэпкімі на ногі хадзіць. Ну, а хто тут першы пасяліўся, буслы ці людзі? Ну, мусяць жа людзі, таму што буслы заўсёды ля людзей селяцца, бо колісь самі людзьмі былі. Ну, а калі тут людзі пасяліліся, мусіць вельмі даўно, таму што аб гэтым ужо тут ніхто нічога не памятае. Ну, а вось знакамітая Рацава стала недзе сярэдзіне 19 стагоддзя, калі тут пасяліліся ў Рацава графы замойскія. Энцыклапедычная даведка «Замойскія» – польскі графскі род, які бярэ свой пачатак з 15 стагоддзя. Родапачынальнікам лічыцца Фама Лазнінскі, герба эліта, які на пачатку 15 стагоддзя набыў сабе старое замосце, ад якога яго сыны пачалі пісацца замойскімі. Праўнук Фамы Станіслаў, кашталян Холмскі, быў першым сенатарам у гэтым родзе. Яго сын Ян Замойскі быў знакамітым канцлерам і гетманам. Графы замойскія да падзелу Рэчы Паспалітай займалі найважнейшыя дзяржаўныя пасады. Знакаміты польскі род замойскіх парадніўся з знакамітым беларуска-літоўскім родам Тышкевічаў. І вось тут, у Рацава, жылі графы, якія пісаліся замойскія Тышкевічы. Ну і вось месца тут яны сабе выбралі вельмі хорошае. Якраз вось на грудзе, дзе рэчка Янаўка робіць такі вялікі выгін, ну, выгляд такой пашыранай падковы. Ну і вось я не ведаю, панове, як гэта рэчка, конечно, Янаўка выглядала пры замойскіх Тышкевічах. Ну, а на сённяшні дзень тут, відаць, добра гаспадараць мясцовыя бабры. Невесте графа де ля Фер всего 16 лет.
таких изысканных манер во всем Провансе нет. И дивный взор, и кроткий нрав, и от любви, как пьяный граф. Есть в графском парке черный пруд, там лилии цветут, там лилии цветут, цветут. Вось доўга сабе шукалі месца пад палац Тышкевіча Замойскай ці не, вось не ведаю, але выбралі тут месца на вельмі хорошае, вось тут на гэтым грудзе, самым пейзажным такім месцы, на самым высокім месцы. Ну і раней жа, панове, дзе папала не будаваліся колішнія людзі. Яны глядзелі, распытвалі, ці тут не было якіх забойстваў на гэтым месцы не адбылося, ці не было тут якіх пахаванняў, ці не былі тут колісь могілкі, ці не ішоў колісь сюды шлях які гэтым месцам. Ну і калі выбіралі такое, значыцца, то ішлі ў лес, набіралі ў торбачку мурашоў і высыпалі іх на гэтым месцы. І калі мурашы там будавалі сабе хатку, той чалавек будаваўся, а калі мурашы сыходзілі з гэтага месца, той чалавек хату на ім не ставіў. І калі графы Замойскай будавалі тут сабе ў Рацаў палац, то яны, мусіць, таксама вось мурашоў з лесу сюды прыносілі, таму што колішнія людзі заўсёды прытрымліваліся дзедаўскіх традыцый і проста так не рабілі нічога. Ну і вось палац, кажу, быў вельмі прыгожы тут у Рацава. Палац быў двухпавярховы, з балконамі, і надта ў сярэдзіне, кажуць, быў прыгожы. Кажу, там быў ось пакой адзін, які быў цалкам упрыгожаны старажытнай зброяй. На стенах ускрозь віселі шаломы, шчыты, мячы, латы, кальчугі, стаяла гусарскае ўзбраенне з такім з крылом за спіною. Ну, а таксама быў пакой увесь увешаны сямейнымі партрэтамі роду Замойскіх і Тышкевічаў. І вельмі выкшталцоўная была, кажуць, сталовая. Драўляныя сцены і столь былі ўпрыгожаны колішнімі старажытнымі шляхецкімі гербамі. Але вось у 1944 годзе, панове, падчас Другой сусветнай вайны сюды прыйшлі і спалілі гэты палац, хаця тут нікому і не перашкаджаў. І гэта адзінае, што засталося ад шыкоўнага палацу Замойскіх Тышкевічаў. З аднаго боку ад палаца, панове, быў разбіты кветнік, і там раслі розныя кветкі. А з другога боку ад палацу была выкапаная вось гэтая сажалка. Дно сажалкі, дарэчы, панове, тут выкладзена ўручную камнямі. На сажалцы зроблены такія штучныя астраўкі, да якіх колісь вялі масточкі. А на саміх гэтых астраўках двух стаялі мураваныя альтанкі. І вось і палац, і гэтая сажалка, усё гэта знаходзілася ў цудоўнейшым парку. По периметру поляну з вадаёмам акружалі лістоўніца кемфера і еўрапейская,
а таксама клён серабрысты, карагана, клён востралісты шведлера, ліпа буйналістоўная. А таксама у парку расла туя заходняя, ясень пенсільванскі, глог махровы, бэз, губушнікі, ружы. У парку захавалася 2 кусты траскуна амурскага. З рэдкіх дрэваў тут расце вяз гладкі, коркавы, клён серабрысты веера, таполі канадскія, познія і сосны веймутава. Дрэвастой парку 100 і больш гадоў. Дрэвы растуць адзіночна або невялікімі кубкамі, што забяспечвае спрыяльныя умовы для развіцця іх крону. У замойскіх графоў, панове, вось тут у Рацаў была вельмі добрая, хорошая гаспадарка. Тут у іх было вельмі шмат кароў, тут варылі сыры, а таксама, панове, тут у іх было і шмат коней. Ну, што ж гэта за шляхта без коня? Ну і тут, кажуць, у іх былі коні і для працы ў полі, і для выезду ў людзі, а таксама для палявання былі коні. Ну, а жылі тыя коні вось у гэтых стайнях. Автострады, тугая полоска, и я по бетонной гудящей струне лечу на железной гремящей повозке, где прадед мой ездил на рыжем коне. Спешу куда-то день-деньской, и все равно я день-деньской. 100 мест важнейший день-деньской. Опаздываю разом, а по ночам мне снится конь. Ко мне подходит рыжий конь, лицом мне дышит рыжий конь, косит лиловым глазом. А вось гэта, паважанае панства, тут у графа Замойскага была кузня. І вось тут кавалі білі малатамі. Ну, а яшчэ вось тут, панове, выраблялі збрую для коней. І кажу, што зброю тут выраблялі не толькі вось для сябе, для сваіх коней, вось, которые былі ў Рацава, а і на продаж. І кажуць, надта ж хорошыя майстры тут так працавалі вось у Рацава. І вось збрую з Рацава везе на кірмашы і ў Шклоў, і ў Талочыны, ў Віцебскі, ў Магілёў. Ну і карысталася яна вялікім попытам. У Замойскай, панове, на гаспадарцы працавала вельмі шмат людзей. Ну, працавалі людзі з вёскі, вачуць з Рацава, а было таксама шмат і наёмных, запрошаных. Ну, і вось для іх граф Замойскі пабудаваў вось гэты дом. І жылі тут у гэтым доме бясплатна, харчаваліся таксама за кошт пана. Ну, і пан яшчэ за працу, яку нарабілі, плаціў добрыя грошы. Ну, адным словом, пакрыўджаных тут не было. А вось за савецкім часам у гэтым доме, дзе жыла колішняя панская прыслуга, была ратуская школа.
граф Замойскі, панове, ён быў добры гаспадар, і ён быў добры паляўнічы, ён займаўся тут паляваннем. А тут яго былі і гончыя, і барзыя, да яго прыязджалі сябры на паляванне. Ну, і я вам скажу, што вось гэта традыцыя тут працягваецца. Тут паляўнічыя жывуць і па сённяшні дзень, паважанае панства. Тутэйшы паляўнічы Радзі Геннадзевіч распавёў мне, як зараз адраджаецца вось гэты стары колішні графскі парк. Калі ласка. В свое время судьба свела нас с Федоруком Анатолием Тарасовичем, виднейшим, как говорится, ученым, который специализируется по садово-парковому искусству. Вот. Он нам очень много рассказал про этот старинный парк. И мы с группой единомышленников, егерей, местных охотников, решили возродить этот старинный парк. Конечно, объем работы произведен очень большой. Вот, это более 12 лет уже мы тут работаем, соответственно, много посадили деревьев, именно таких, которые в свое время здесь произрастали, ну, по каким-то причинам, или от старости, или же кто-то по какому-то умыслу их вырубил. Рядом вот находится искусственный водоем, вот, который в свое время при графе выкопали вручную, вот, и вымостили булыжником дно. Вот, вычистили это озеро, выгребли отсюда где-то порядка 10 тысяч тонн сапропеля. Вот. Ну и будем дальше это все делать в том, как говорится, русле для того, чтобы нашим потомкам досталось оно в хорошем состоянии, и чтобы плохого про нас никто ничего не говорил. Да рацаўскай сядзібы, панове, вядуць 3 вялізныя алеі. Адна ліпавая, другая бярозавая і трэця вось гэта з ліственніцы. Вось знаўцы кажуць, што столькі ліственніцы, колькі расце ў Рацава, ў рацаўскай сядзібе, няма ні ў адным месцы на Беларусі. І вось па адной з гэтых алей, магчыма, нават па гэтай вось алеі з ліственніц, і пакінуў Рацава апошні яе уладар, калі сюды падыходзілі бальшавікі. Гэта быў граф з такім доўгім імя, граф Уладзіслаў, Здзіслаў, Мар'ян, Адам, Фама, Іосіф, Антоні, Стэфанавіч, Замойскі-Тышкевіч, а ад'язджаў ён адсюль разам са сваёй дачкою Лізаветай Марыяй. Надо мной у синем небе найчарнейшы зругану не ляці бліжэй не трэба, час яшчэ не надышоў, што ты кіпці распускаешь надо маёй, брат, головой. Ты спажыву адчуваеш, я ж пакуль яшчэ не то. Талачыншчына, панове, яна знакаміта сваім льном. У Талачынскім раёне знаходзіцца аж 2 льнозаводы. І вось тут шматлікія палі, вось тут засяваюць льном, сеюць лён і тут, каля Рацава. І вось у Талачын любіў прыязджаць Пімен Панченка. Ну і, думаю, ён бываў і тут, у графскім парку, таму што як гэта быць у Талачыне, не заехаць у Рацава. І вось у яго ёсць такі верш цікавы пра талачынцаў і лён. Як там? Талачынцы не злачынцы, добрых спраў яны зачынцы. Ад гарэлкі не шалеюць, сеюць лён, жывуць за леем. А дзяўчынкі-талачынкі, як вясновыя хусцінкі, кветкамі прыбраныя, вечна закаханыя. То ў цябе, то ў мяне, карацей, шчасця дзевак не міне. Ну што ж, панове, вось час развітвацца. Дай вам Бог, каб вы доўга жылі, усяго мялі, дзядоў не забывалі і для зямлі сваёй дбалі. Да пабачэння!